Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за межамі. З намі на сувязі палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Дзякую, што нягледзячы на свой напружаны графік знайшлі магчымасць далучыцца да нашага стрыму, і я сёння буду да вас звяртацца. Бачыце, тэмы ёсць і як да палітычнага аглядальніка, і як да гісторыка. Таксама ёсць такія тэмы, якія хацелася б абмеркаваць. Давайте пакуль што пачнем з палітычнага аналізу. Скажите, ну і як медыаэксперта я вас тут таксама скарыстаю, бо ведаю, что вы заўсёды вельмі пільна адсочваеце сусветную прэсу, што пішуць, пра што пішуць. Візіт Лукашэнкі ў Манголію нейкім чынам быў адзначаны у сусветнай прэсе, а можа быть, вы нават мангольскую прэсу прачыталі, што там пісалі з гэтай нагоды? Ну, у сусветнай прэсе не, бо гэта не такая падзея, знешнепалітычнай такой вагі яна не мае. Зразумела, яна была ў беларускай прэсе, у беларускай незалежнай прэсе, у беларускай дзяржаўнай. Гэта вядома. Яна таксама была ў мангольскай. Ну, наколькі гэта было магчыма, там ёсць і англамоўныя выданні. Я праглядзеў, што яны там пішуць, там нічога такога асаблівага няма. Канешне, гэта тэма прысутнічае, гэта важная тэма, гэта дзяржаўны візіт. Тут вось трэба сказаць, што Манголія, яна краіна геаграфічная, як вядома, яна знаходзіцца паміж Расіяй і Кітаем. Гэта якраз такі той выпадак, калі не пазайздросціш, і калі там ідзе гаворка пра Расію альбо ідзе гаворка пра Кітай, пра Манголію просто часта забываюцца. Там міжнародныя госці там бываюць рэдка. Так, туды міністры замежных справаў прыязджаюць, гэта адбываецца раз-пораз, але ізноў жа гэта хутчэй не тэндэнцыя, гэта хутчэй тое, што вось адбываецца і адбываецца. Вось, без нейкай сістэматыкі. А калі там кіраўнік нейкай дзяржавы прыязджае, ну, для Манголіі гэта ўвогуле такое сур'ёзная справа. А калі ён яшчэ там застаецца на пэўную колькасць дзён, і у якого відавочна ёсць час, Лукашэнкі там час ёсць не толькі для таго, каб правесці там перамовы, якія ён абавязаны правесці, і мэта была яго візіту, і яшчэ і падпісаць там розныя пагадненні. Гэта ён все робіць. У яго яшчэ відавочна ёсць час, каб паглядзець на Манголію. У яго яшчэ і такая супраўдная турысцкая праграма. Ну, пакуль я, наколькі разумею, толькі ў Улан-Батары, ці патрапіць ён у мангольскую правінцыю, паглядзім. Дарэчы, вось гэты турысцкі характар візіта падкрэслівае яшчэ і такая акалічнасць, што Лукашэнку ў гэтым візіце суправаджае Мікалай Лукашенко, малодшы сын. Дык вось, прысутнічае тэма, але ў мяне не склалася ўражанне, што гэта вось такая дамінуючая сёння там мангольская тэма. Яны пішуць там і досыць падрабязна пра розныя іншыя справы, якія тычацца, уласна кажучы, Манголіі, эканомікі, культуры і гэтак далей. Але зноў жа, гэта такой фрагментарны погляд. Канешне, ёсць мангольская зусім іншая мангольская прэса, ёсць сацыяльныя сеткі, і ўсё гэта ідзе на мангольскай мове. Там, напэўна, гэта прысутнічае на іншым узроўні, іншым чынам абмяркоўваецца. Але ў гэтым накірунку мае кампетэнцыі, асабліва моўныя, абмежаваныя. Таму такое скласці погляд досыць складана. Ну, спадзяюся, што калегі з розных медыяў таксама будуць гэта адсочваць, і мы больш зразумеем, як гэта ўспрымалася ў самой Манголіі. Ну, а потым, напэўна, з'явяцца і англамоўныя публікацыі, таксама можна будзе скласці ўяўленне. Ну, дарэчы, чаго можна чакаць, якую прэсу мангольскую пасля таго, як Лукашенко ў сваім стылі, што ён жа ж павінен тут асадзіць гэтых вот барзапісцаў, як ён кажа, і на мангольскіх журналістаў наехаў, там ужо і ангажаваныя, і праплочаныя, і гэтак далей. Якой рэакцыі чакаць? Я можу сказаць, што я вось гэты спіч Лукашэнкі, я здзівіўся ў тым сэнсе, што ён увогуле падняў гэтую тэму, пачаў пра гэта казаць, бо ў мяне, уласна кажучы, такога ўяўлення, ну, зноў жа, з англамоўных, прынамсі, выданняў, і з усяго англамоўнага, што там можна было паглядзець, у мяне не склалася такое ўражанне, што там у Манголіі такія ідуць ужо вельмі моцныя
пратэсты супраць Лукашэнкі, нават што публікацыі прэсы, напрыклад, дзяржаўная прэса, яна абсалютна нейтральна пра яго піша, і гэтыя ўсе кантэксты звязаныя з вайной, яны не ўзгадваюцца. Ну, напэўна, гэта ўсё ж таки вось тая заява былога прэзідэнта Манголіі Эльбер-Доржа, вось досыць правакацыйная, што Лукашэнку трэба арыштаваць. Ну, напэўна, гэта потрапіла ў самае, так бы мовіць, яблычка. Ну, гэта мяне таксама ў самы яблык. Мяне гэта не здзіўляе, бо гэтая тэма арышту Лукашэнкі, пераследавання Лукашэнкі, гэта тое, што яму баліць. І калі нават гэта ўзгадваецца ў такім кантэксце без ніякіх шансаў на рэалізацыю, гэта ўсё роўна непрыемна. І таму атрымалася такая лекцыя. Ну, тут Лукашенко, напэўна, дакладна не зразумеў, куды ён патрапіў. І гэта таксама не здзіўляе. Лукашенко, ён жа куды ездзіць? Ён ездзіць да братоў аўтакратаў альбо таварышаў аўтакратаў. Ну, апошнім чынам у яго там усе браты, таму хутчэй вось застанемся па гэтай братэрскай лексікі. Ён ужо прызвычаіўся, што ён паўсюдна толькі ў дыктатурах, дзе прэса кантраляваная. А Манголія гэта іншы выпадак. У Манголіі, калі там паглядзець, што тычыцца правоў чалавека ў гэтай краіне, што тычыцца свабоды прэсы і іншае, у іх вельмі добры міжнародны рэйтынг, і Манголія лічыцца так у пэўным сэнсе дэфектнай дэмакратыі, назовем дэфектнай у тым сэнсе не сталай дэмакратыі. Дэфектная гэта не лепшае слово у гэтым кантэксце, не вельмі дакладна, недасканалая дэмакратыя. Вось так будзе дакладна сказаць. Так, у іх ёсць, канешне, праблемы з развіццём дэмакратыі, з рознымі тэндэнцыямі, але ўсё ж такі карэнныя дэмакратычныя інстытуцыі там прысутнічаюць. І акрамя таго, тая ж самая дэмакратычная прэса, вольная прэса, свабодная прэса, розныя меркаванні. Тое, што Лукашенко не ведае ў Азербайджане, разумела, таго, чаго няма і не можа быць у сённяшняй Беларусі, таго, чаго няма таксама ў Зімбабве, экватарыяльнай Гвінеі і ў іншых краінах, куды ён звычайна накіроўваецца ў падарожжа. І вось тут тое, што ён так, вось гэтая крытыка, якая відавочна прагучала ў мангольскіх медыя і з боку мангольскіх палітыкаў, яна яго абразіла. У выніку атрымаўся такі спіч, экспромт, такі абсалютна незразумелы і абсалютна, ну, які ў кантэкст не ўпісваецца. Калі ты прыязджаеш у Манголію, цябе там сустракаюць як госці, ну што ты робіш? Ты пачынаеш гаспадароў павучаць, як ім жыць, якія моманты ў іх жыцці ёсць і што ім трэба зрабіць, іншае, а яшчэ і накідваешся на мясцовую прэсу, ды яшчэ там намякаеш на тое, што гэтая ўся прэса ангажаваная, звязаныя са Злучанымі Штатамі, а Злучаныя Штаты гэта на хвіліначку адзін з галоўных партнёраў Манголіі. Ды яшчэ накідваешся у гэтай сваёй прамове на Злучаныя Штаты, абвінавачваеш іх у розных рэчах, і да таго яшчэ пачынаеш параўноўваць, як Лукашенко гэта зрабіў, Пуціна з Чынгісханам. Ну і зноў жа, зрабіў бы ён такое параўнанне ў Еўропе, ну, яно было ўспрымалася зусім інакш, што вось, глядзіце, Чынгісхан гэта вельмі такі, назовем, сур'ёзны персанаж у сусветнай гісторыі, але вельмі крывавы. І ў гэтым сэнсе гэтае параўнанне, яно бы і ў Еўропе было б успрынята як абраза Пуціна. У мангольскім кантэксце гэта ўспрымаецца як абраза Чынгісхана, бо Чынгісхан гэта нацыянальны герой, гэта самая вядомая фігура у мангольскай гісторыі. Легендарная фігура, бездакорная фігура. У сённяшняй Манголіі існуе такі ўжо сапраўдны, без перабольшвання, культ Чынгісхана. І потым бярэцца такая персона, якая нават у Манголіі ўспрымаецца вельмі кантраверсійна. Путін. Ёсць людзі, якія у Манголіі відавочна прыхільна ставяцца да Пуціна, а ёсць тыя, хто да Пуціна ставіцца вельмі дрэнна. І калі вось мангольская легенда раптам параўноўваецца з Пуціним, каб абгрунтаваць тую вайну супраць Украіны, якую вядзе Расійская Федэрацыя, ну, гэта выглядае абсалютна. Бок я думаю, што Лукашенко вось такімі паводзінамі, конечно, там непэўныя пагадненні яны падпісалі, і, можа, ён разлічваў нават на эканамічны поспех, но такімі заявамі ён відавочна нанёс шкоду беларуска-мангольскім адносінам. Ну, а каб гэта зразумець, дастаткова проста паглядзець на твары мангольскіх функцыянераў падчас гэтай прамовы Лукашэнкі. То есть атрымліваецца, што вось гэты яго
фанаберысты і павучальны тон, якім ён любіць гаварыць са сваімі міністрамі і старшынямі калгасаў, тут ён не спрацаваў, дакладней спрацаваў у адваротным кірунку. Вообще не разявілі рты і з благоговением пачалі слухаць, што ж там апостол сам, не, які там апостол, выше Бога вещае, а насамрэч как бы зразумелі, што сябе уяўляе гэты вот так званы матча міжнароднай палітыкі. Я чакаю заявы былога прэзідэнта Манголіі Элбердорша, ну ён чалавек схільны да палітычнага тролінгу, і мне цяжка ўявіць, што ён прапусціць такія заявы. Тым больш, што прэс-служба Лукашэнкі, яна відавочна пастаралася. Калі б я быў на баку дзяржаўных мангольскіх медыа альбо сённяшняга мангольскага кіраўніцтва, я б гэтую прамову не распаўсюджваў. У Манголіі у гэтым месяцы адбудуцца парламенцкія выбары. Мяне нават склалася ўяўленне, што кіруючая партыя, мангольская народная партыя, да якой належыць і, дарэчы, сённяшні прэзідэнт Манголіі, што яны запрасілі Лукашэнку не ў апошнюю чаргу, каб падняць свой міжнародны прэстыж, каб паказаць, уласна кажучы, грамадству, вось глядзіце, прыехаў да нас госць з Еўропы. Людзі з Еўропы, палітыкі з Еўропы прыязджаюць за нас рэдка. Тым больш ты, якія ў нас застаюцца на пэўны час, ідуць у нацыянальны музей Чынгісхана, паказваюць на публіцы захапленне мангольскай гісторыі, мангольскімі традыцыямі і іншае. Вось для гэтага, мне падаецца, не ў апошнюю чаргу яны зараз Лукашэнку і пазвалі, каб гэта паказаць і паказаць адначасова мангольскаму электарату, глядзіце, у нас якія ёсць міжнародныя сувязі. І гэта для гэтай партыі патрэбна, наколькі я разумею з мангольскіх крыніцаў тыя ацэнкі, якія там ідуць, у гэтай партыі становішча складанае. Яны хутчэй за ўсё пацерпяць, можа яны і будуць наймацнейшай партыі пасля гэтых выбараў, але столькі мандатаў, колькі ў іх ёсць на дадзены момант, яны відавочна не набяруць. Вось гэта распаўсюджваць, тое, што там сказаў Лукашенко з яго павучэннямі, так бы мовіць, павучэнні белага чалавека. Вось прыехаў белы чалавек, еўрапеец, які тут раскажа манголам, як ім жыць, як ім краіну будаваць, ратаваць, праходзіць праз, як ён казаў, мне падаецца, небяспечны, надзвычайны перыяд. Но для яго выбары, ну гэта ж успрыманне аўтакрата. Для любога аўтакрата выбары гэта такі жахлівы перыяд. А там у Манголіі, ну для іх выбары гэта нармальная справа, у іх улада мяняецца, у іх розныя партыі ёсць, у іх вольныя медыа. У іх прэзідэнты ўжо некалькі разоў там з 90-91 года змяняліся, і розныя партыі прыходзілі ва ўлады. Чаму гэта такая катастрофа выбары для манголаў? Гэта відавочна абсалютна незразумела. Гэта нармальны дэмакратычны, відавочна нармальны дэмакратычны працэс. Так што таму глядзіце, спадар Александр, а можа быть ён хацеў, ну нібыта прыемнае сказаць сённяшняму кіраўніцтву Манголіі. Вось мы зараз размаўлялі са спадарыняй Розай Турарбекавай, яна кажа, што вось гэтая народная партыя, якая зараз кіруе ў Манголіі, яна ці то з 16-17, ну нешта адтуль з тых часоў ва ўладзе і пакуль нязменна, і там ужо ёсць такія прыкметы лёгкія аўтарытарызму. І может быть, вот гэтые словы, а власть должна быть жесткой, твердой, как кулак, растопыренными пальцами власть никто не держит. Ну, нібыта гэта да іх, да тых людзей, якія хочуць утрымаць гэтую ўладу. І ён типа да таких же, як ён, звяртаецца, якія яго зразумеюць, таму такое і кажа. Ну гэта ж яго ўспрыманне. Калі тут мангольскі дыскурс паглядзець, вось ужо ўзгаданы мною шмат разоў прэзідэнт былы Элбердорш, гэта адна, напэўна, з найбольш вядомых фігураў у замежжы у мангольскай палітыцы, адзін з заснавальнікаў, калі не памыляюся, дэмакратычнай партыі, якая знаходзіцца ў апазіцыі. Дарэчы, тая партыя, якая гэты культ Чынгісхана вельмі актыўна ў Манголіі і прасоўвае. Мангольская народная партыя, наколькі я разумею, на больш стрымана ўсё ж таки ставіцца да гэтага культу, але ізноў жа, я думаю, тут назіраецца ўжо кансенсус у мангольскім грамадстве наконт Чынгісхана. Так, это лукашэнкаўскі ўспрыманні. Праблема ў тым, што вось тая ж правячая партыя, кіруючая партыя, яна ж адбіваецца ад гэтых абвінавачанняў. Калі ідуць гэтыя абвінавачанні, вы працуеце першыя на Расію.
Вы вельмі актыўна працуеце і на Россию, і на Китай. У вас тэндэнцыі да аўтарытарызму. Праз вашу палітыку пагаршаюцца адносіны са Злучанымі Штатамі і з еўразвязам. Яны ж адбіваюцца ад гэтых абвінавачанняў. І наадварот трэба падкрэсліць, што ўсё дэмакратычна, все нормально. Мы ідзем добрым шляхам. У нас добрыя адносіны і з Китаем, і з Россией, але адначасова мы застаемся дэмакратычнай краінай. Я думаю, что такие акалічнасці Лукашенко не разумее. Мы ж ведаем яго традыцыю рабіць прыемнае сваім візаві, так бы мовіць. У яго погляд такі. Вось калі я лічу, что я кажу, что нешта прыемнае, ну гэта павінна быць прыемнае і таму чалавеку, за якім я размаўляю. Гэта ж гісторыя цягнецца яшчэ ў 90-е. Я тут прыгадаю 95-й год і славутае ў Твукосе інтэрв'ю Лукашэнкі нямецкаму дюссельдорфскаму выданню Handelsblatt. Вельмі тое інтэрв'ю, пра якое ў Германії спрачаліся, ці ўвогуле можна нешта такое друкаваць і як к этому ставіцца, калі Лукашенко там казаў пра Гітлера, што не ўсё дрэннае было звязана з Гітлерам, і што тычыцца нямецкага парадку, то гэта можа быць нават прыкладна для Беларусі. Ну, лукашэнкаўскі бок сцвярджае, што гэтага інтэрв'ю ніколі не было. Канешне, яно было і ёсць усе пацверджанні таму, што яно было. Ну, гісторыя для Лукашэнкі, зразумела, непрыемная, той самы шлейф, які за ім цягнецца з 95-го году. Сёння ён перайшоў на іншы ўзровень. Ад сёння на месца нямецкага фюрера ў Твукосе заняў Чынгісхан, дзе ён тут пачаў гэтыя ўсе разважанні рабіць вакол Чынгісхана. Ну, так ці інакш, яны гэта распаўсюдзілі з лукашэнкаўскімі ацэнкамі асобы Чынгісхана. Я маю на увазе прэс-службу Лукашэнкі, з яго заявамі, што нібыта Чынгісхан нават дайшоў да беларускіх межаў. Вось менавіта я цытую. Я нават каментаваць тут няма чаго. Тут любы чалавек, у якога нейкія базавыя гістарычныя веды ёсць, калі ён гэта чуе, куды там дайшоў Чынгісхан і куды ён не пайшоў, ну, тут можна толькі заплюшчыць вочы, асабліва калі гэта чуеш ад чалавека, які перад гэтым заявіў, што ён прафесійны гісторык і вельмі добра разумее гісторыю. Ну ладно, гэтыя акалічнасці пакінем. Гэта ж не першы раз і не апошні, і традыцыі з Карыны Піцерскага ж ніхто не адмяняў, як вядома. Вось. Тое, што яны гэта распаўсюдзілі, гэта, канешне, на карысць мангольскай апазіцыі. Калі б я быў апазіцыянерам мангольскім, я б гэта адразу выкарыстаў супраць правячай партыі, кіруючай партыі, сказаў, ну, глядзіце, каго яны запрасілі, як ён да нас увогуле ставіцца, кім ён нас лічыць, што ён тут прыязджае і кажа, ён гатовы вырашыць усе нашыя праблемы, ён там нам тлумачыць, як нам жыць. Ну, можа, конечно, дядька так разважае з пункту гледжання добрага, нічога дрэннага ён нам не жадае, але гэта прынамсі безгустоўна. Так не паводзіць сябе падчас афіцыйнага візіта. Тое, што Лукашенко гэта робіць, паказвае яшчэ раз, як Лукашенко ўспрымае сам сябе. Яму ўсё роўна. Вось у яго была патрэба у гэты момант гэта сказаць. Яго там абразілі, яму не спадабаліся гэтыя заявы. І ён, не разважаючы, што гэта можа прынесці, якія могуць быць наступствы наконт такіх экспромтаў і разважанняў. Ты ж не на сваёй тэрыторыі гуляеш, ты за мяжой знаходзішся. Ён гэта зрабіў. Ну, зрабіў, а цяпер паглядзім, як гэта будзе ў мангольскім кантэксце выкарыстоўвацца. Не думаю, што мы бліжэйшым часам пабачым у Мінску мангольскага прэзідэнта, якога Лукашенко запрасіў. З такімі падарожжамі ў Беларусь цяпер, напэўна, ў Манголіі можна толькі страціць. Ну да, кажете, безгустоўно, да. Густоўнасць — это другое імя Лукашэнкі, як усе даўно ведаюць. Але давайте вот вернемся. Вы на самом пачатку узгадали, кажучы пра там пратэсты, не пратэсты, наезды на журналістаў, гэтыя узгадкі і заклікі былога прэзідэнта Манголіі арыштаваць, затрымаць Лукашэнку. Ну, калі гэтыя першыя заявы пачаліся, і вось там, скажем, Латушка на гэта намекаў, і экс-прэзідэнт Манголіі про гэта сказаў. Наколькі вот вы успрынялі, что раптам і сапраўды вот было такое ці не, ці вот адразу как бы так усміхнуліся про сябе?
Не, я усміхнуўся, я усміхнуўся, і з пункту гледжання паліталагічнага і хутчэй паліттэхнічнага я падкрэсліў прафесійнасць тых гульцоў. Вось глядзіце, давайте паглядзім на Латушку. Латушка гэта выкарыстаў, каб скласці вось такі інфармацыйны повод і заявіць тым самым таксама пра сябе. Паколькі кагось з'явілася гэта інфармацыя наконт Манголіі, наконт ролі Манголіі у міжнародным трыбунале і іншае, і адразу гэта тэма прысутнічае. Ну, палітык, такі прафесійны палітык, які заўсёды хоча быць у цэнтры ўвагі, ён ведае, што трэба рабіць у пэўнай сітуацыі, каб звярнуць на сябе ўвагу. Незалежнасці ад таго, што гэта прынясе. Ну, Латушка прафесійны палітык, ён дакладна разумее, што гэта ўсё там калі звярнуцца нават да мангольскіх уладаў сённяшніх, што нічога не будзе, нікаго там не арыштуюць, і гэты візіт адбудзецца, як ён павінен адбыцца. Гэта першы прафесіянал. Другі прафесіянал гэта Элбер Дорш. Ну, ён працуе вельмі, ну, напэўна, адзін з людзей з найбольш прафесійным тролінгам увогуле. Той бок ён звяртае выдатна на сябе ўвагу, нешта адбудзецца, і ён адразу выходзіць. Вось там была гэтая размова Пуціна з Карлсонам пра расійскую імперыю. Адразу выходзіць Элбер Дорш і паказвае карту мангольскай імперыі, што вось паглядзіце, хай Пуцін вывучыць трошкі гісторыю. Былі там нейкія заявы Марыі Захаравай, адразу выходзіць Элбер Дорш і пачынаюцца разважанні наконт таго, што зрабілі алкагольныя напоі з розумам і з інтэлектуальнымі магчымасцямі Марыі Захаравай. І зараз, канешне, вось ён пабачыў, ён жа, в прынцыпе, Элбер Дорш ён жа адрэагаваў на тое, што напісаў Латушка, ён гэта пабачыў і адразу зрабіў вось такую тэму. Ну, глядзіце, мы Манголія, мы дэмакратычная краіна. У нас ёсць магчымасць звярнуць увагу ўсяго света на нас. Вось давайте зробім добрую справу, давайте арыштуем чалавека, які відавочна па меркаванню прэзідэнта, былога прэзідэнта, адказны за злачынствы. Той же Элбер Дорш, калі ён знаходзіўся на сваёй пасадзе яшчэ ў сярэдзіне дзесятых, ён жа з Лукашэнкам сустракаўся ў Расіі, калі я не памыляюся, і нават тады размаўляў пра нейкае эканамічнае супрацоўніцтва. Ну, тады Лукашенко не быў для яго праблемай. Сёння Лукашенко для яго праблемай стаў. Вось. Но ён выкарыстаў, звярнуў на сябе ўвагу, выдатны піар-крок. Што тычыцца Элбер Дорша, толькі вось адну рэч нагадаў, мяне ў яго выпадку гэта не здзіўляе. Ён атрымаў адукацыю у Савецкім Саюзе. Ён вучыўся напрыканцы 80-х, так, у Львоўскай ваенна-палітычнай вучэльні. То бок гэта чалавек, які вельмі добра ведае, як трэба рабіць прапаганду. І прапаганду ён, дарэчы, робіць якасна, у адрозненне ад тых савецкіх настаўнікаў, у якіх ён вучыўся ў 80-е гады. Ну да, дарэчы, вось вы узгадалі мапу, тую гісторыю з Карлсонам, ну как бы вот фальшывым Карлсонам, несапраўдным, і вы тут звярнулі ўвагу, калі там Лукашенко планаваў наведаць музей Чынгісхана, вы сказали, там яму пакажуць мапу імперыі манголаў і, можа быць, раскажуць пра тое, где могуць быць зараз, як там это зараз Россия любіць называть про эту гістарычныя там тэрыторыі, там ці яшчэ што-небудзь. Ну так вот, гістарычныя тэрыторыі імперыі Чынгісхана, как бы тоже можна зараз про гэта пачаць гаварыць ці не? У прынцыпе можна, і тут калі ўзяць мангольскую пазіцыю, тая ж дэмакратычная партыя, якую ствараў Элбер Дорш, яна ж панмангольская партыя, якая разважае пра лёс мангольскіх народаў у сённяшняй Расіі, падкрэслівае, што і дарэчы, мае рацыю, калі яны падкрэсліваюць, што тых жа там, не ведаю, калмыкаў альбо буратаў, асабліва у вялікай, у значнай вялікай колькасці накіроўваюць на вайну ва ўкраіне. Тое, што частковая мабілізацыя, якую Пуцін праводзіў, ну, гэта вядомы факт, яна праводзілася у Калмыкіі і асабліва ў Бураціі на зусім іншым узроўні, чым у прыватнасці ў Маскве альбо ў Санкт-Петербургу. Так што гэтая вось мангольская тэма,
яна падкрэсліваецца. І он нават казаў больш, што гэта абавязак Манголіі, падкрэсліваем 22-23 годзе, гэта абавязак Манголіі даць прытулак гэтым людзям, гэтым маладым буратам, маладым калмыкам, якія не жадаюць служыць у расійскай арміі, не жадаюць удзельнічаць у гэтай вайне, што каб яны прыязджалі ў Манголію, яны знойдуць прытулак, палітычны прытулак у Манголіі. Дарэчы, там можа не такая велізарная колькасць была людзей расіянаў, якія выехалі у Манголію, а былі аднак тысячы людзей, якія апынуліся пасля 22 году таксама і ў Манголіі. Што яшчэ дадаць наконт Лукашэнкі? Я думаю, што вось гаспадары яны паступаюць з ім досыць карэктна. Вось глядзіце, яны яго накіравалі ў гэты музей. Музей з пункту гледжання гістарычнага, ён, назовем так, стрымана, праблематычны. То, як там показывается монгольская гісторыя, як там показывается роля Чингисхана, як там показывается роля Золотой Орды і іншае, вось гэтай асаблівасці монгольскай гісторыі ў сярэднявеччы, ну, назовем гэта так, з пункту гледжання гістарыяграфіі, прычым не толькі заходняй, назовем так, дэмакратычнай гістарыяграфіі, гэта досыць праблематычны і аднабокі погляд на падзеі. Там гэты музей, ён створаны відавочна для гларыфікацыі Чингисхана, як нацыянальнага мангольскага героя. Ну, добра, гэта іх нацыянальны погляд на гісторыю, пакінем это Манголію. Музей быў створаны ў 22 годзе, і яны імкнуцца пасля 22 года ўсіх гасцей краіны, асабліва дзяржаўных дзеячаў, накіроўваць у гэты музей як прызнанне мангольскай дзяржаўнасці, мангольскай гісторыі. Мне было зразумела з самага пачатку, Лукашэнку гэтага не пазбегнуць. Я не думаю, не выглядае Лукашенко чалавекам, які так ахвотна ходзіць по музеям. У якіх музеях у Беларусі Лукашенко ахвотна бывае? Яго беларускія музеі асабліва не цікавяць. Я нават не памятаю, дзе там Лукашенко падчас сваіх міжнародных паездак у нейкія музеі хадзіў. Не, музеі гэта не яго справа, мне падаецца, і не яго свет. Тут прыйшлося пайсці. Але яны зрабілі гэта ўсё дазіравана. Калі Лукашенко там упісваў сваё імя ў кнігу гасцей гэтага, і он рабіў гэта пад партрэтам бацькі Чингисхана. Але ж маглі зрабіць і інакш. Маглі, напрыклад, і не пад партрэтам бацькі гэта зрабіць, а, напрыклад, пад партрэтам таго ж вядомага мангольскага князя Батыя, які заваёўваў тое, што Путін сёння называе карэннымі расійскімі гістарычнымі землямі. Так яны не пайшлі. Яны зрабілі ўсё карэктна. Ну і Лукашенко, трэба сказаць, паводзіў сябе ў музеі больш-менш, ну, прынамсі тое, што я бачыў афіцыйныя здымкі, паводзіў ён там сябе карэктна. Пачалася гэта гісторыя, конечно, чалавек не вытрымаў сёння. Вось сёння яно ўсё пайшло. Соскочила. Ну да, про Батыя. Зараз мы как бы там бы яму рассказали про тое, хто насамрэч прыдумаў маскоўскую Русь і гэтак далей. Добра, давайте да іншых пытанняў працягнем тэму Гаагі, але з такого цікавага моманта, з моманту самалётаў F-16. Нідерланды у гэтай спрэчцы далі дазвол выкарыстання тых F-16, якія яны перададуць Украіне на тэрыторыі і на тэрыторыі Расіі. У той же час Бельгія, суседняя краіна, забараніла выкарыстоўваць F-16, якія яны перададуць Украіне на тэрыторыі Расіі. Ну і там іншыя как бы краіны, хто да, хто не, больш да, конечно, да, выкарыстоўваць дазваляе, але сам вось гэты факт, это вот про тое, што адныя да, другія не, пра што ён сведчыць? Ну, ён сведчыць перш за ўсё пра розніцу ўспрыманні і розніцу ўспрыманні тэмаў бяспекі і пра рознае ўспрыманне ўласнай ролі у Еўропе. Усё ж таки, калі мы паглядзім на Нідерланды з аднаго боку і на з другога боку Бельгія, так, Бельгія, яна, як бы мовіць, нефармальная сталіца Еўразвяза з Брусэлем. Так, гэта ўсё так. Але калі паглядзець на знешнепалітычныя амбіцыі і знешнепалітычную ролю, то ўсё ж таки Нідерланды гэта зусім іншы нумар, зусім іншыя традыцыі
і зусім іншыя, як я ўжо казаў, амбіцыі наконт ролі ў Еўропе. У Нідерландах там ёсць такая схільнасць да радыкальных пазіцый, у тым сэнсе, што пэўны час нідерландскі ўрад увогуле вельмі стрымана ставіўся, вось мінулы ўрад Марка Рюте, ён вельмі стрымана ставіўся да таго, каб увогуле пастаўляць зброю Украіне. Потым нідерландская пазіцыя яна мянялася, яна рабілася больш радыкальным, но гэта звязана з тым, што у Нідерландаў сур'ёзныя амбіцыі ў Еўропе. Нідерланды лічаць сябе адной з ключавых краінаў, у іх такое разуменне Нідерландаў як адной з ключавых краінаў Еўропы. Так што ў гэтым сэнсе ёсць паслядоўнасць. Мы вырашылі, я калі не памыляюся, нават Нідерланды былі першай краінай, якая вырашыла перадаць Украіне гэтыя знішчальнікі F-16. Мы вырашылі гэта зрабіць, мы ідзем да канца, і тое, што там Путін кажа і пра што яны там размаўляюць, нас асабліва не цікавіць. Вось. Яшчэ адзін момант, ён важны в нідерландскім кантэксце, гэта гісторыя з малазійскім Боінгам, які быў збіты у пачатку расійскай вайны супраць Украіны яшчэ калі я не памятаю, гэта быў яшчэ 14 альбо 15 год. Ну гэта вядомая гісторыя. Гэта траўма да сённяшняга дня, і гэта бачная траўма для нідерландскага грамадства. Так што ў Нідерландаў асаблівае стаўленне да гэтай вайны ў Украіне. Што тычыцца Бельгіі, гэта і звязана з асаблівасцямі бельгійскага ўрада, якія партыі там удзельнічаюць, яны таму паводзяць сябе больш стрымана, і гэта не здзіўляе. Гэта дрэнна для Еўропы, дрэнна таму, што адзінай пазіцыі ў еўрапейскіх краінаў няма. Ёсць краіны, якія лічаць сябе смелымі, якія кажуць, вось мы гатовыя пайсці далей на 1 крок наперад, 2 крокі наперад і нават больш. Ёсць краіны, якія паводзяць сябе па-ранейшаму вельмі асцярожна і вельмі стрымна. І некаторыя краіны пайшлі у гэтым пытанні удараў за межы Украіны далей. Напрыклад, міністр замежных спраў Літвы Ландсбергіс Габрыэлюс сказаў пра тое, што ён не выключае і не супраць таго, каб па расійскім ваенным аб'ектам на тэрыторыі Беларусі таксама былі нанесеныя удары. Гэта новы тренд у нейкім такім вось абмеркаванні магчымых дзеянняў Украіны у гэтай вайне. Ну, я б сказаў ўсё ж такі, што гэта пераважна лакальная гісторыя, бо перасцярогі Літвы, яны звязаны ж менавіта з Беларусю. Тыя сцэнарыі, адмоўныя, негатыўныя сцэнарыі для Літвы, якія там абмяркоўваюцца, і якія Літва імкнецца вынесці таксама на еўрапейскі ўзровень, гэта сцэнарый менавіта напада на Літву з боку Беларусі. Гэта ж Літва падкрэслівае у Еўропе, сістэматычна падкрэслівае, што пагроза сыходзіць не толькі з боку Расіі, але і з боку Беларусі, якая фактычна з'яўляецца пад кантролем Расіі. Пакуль такога дыскурсу няма, ну бо гэта ўсё разважанні, яны ж гіпатэтычныя. З аднаго боку, Расія сапраўды са сваёй тэрыторыі наносіць удары па тэрыторыі Украіны. Тое, што Украіна б'е, павінна мець магчымасць біць у адказ, на гэта ёсць кансэнсус. Ёсць адрозненне толькі ў тым, у прынцыпе, нават тыя, хто з гэтым пагаджаецца, мала людзей, якія з гэтым не пагаджаюцца і кажуць, што ў Украіны няма маральнага права гэта рабіць. Любы чалавек, які, паспрабуе аб'ектыўна паглядзець на гэту сітуацыю, ён разумее, гэта ж абсалютна немагчыма. З аднаго боку, Расія выкарыстоўвае сваю перавагу, наносіць удары па тэрыторыі Украіны, і Украіна ў сваіх адказах яна абмежаваная. Гэта што? Гэта што, лагічна? Гэта што, маральна прымальна? Нелагічна і маральна непрымальна. Тыя, хто супраць гэтага, яны кажуць, яны, канешне, маглі б наносіць гэтыя удары, разумееце, гэта шлях да эскалацыі. Праблема не ў тым, што яны наносяць гэтыя удары, а ў тым, як будзе рэагаваць на гэта Расія і што можа ў выніку адбыцца. Вось гэта ключавы аргумент. Што тычыцца Беларусі, пака ўсё гіпатэтычна, пакуль няма ж удараў з тэрыторыі Беларусі. Таму гэтыя заявы Ландсбергіса, яны абсалютна
абсалютна тэарэтычныя. Калі сітуацыя зменіцца і будзе нешта адбывацца з тэрыторыі Беларусі, будуць наносіцца удары з тэрыторыі Беларусі, альбо будзе яшчэ одно варванне з тэрыторыі Беларусі ва Ўкраіну, ну тады гэтая заява Ландсбергіса, яна ізноў жа яна набудзе актуальнасць. Як у гэтым як будуць вырашаць гэтае пытанне немцы, французы, брытанцы і іншае, гэта пытанне цікавае. З аднаго боку, прынцыпова ў гэтым выпадку сітуацыя не будзе адрознівацца з Белгарадскай альбо Курскай вобласцю. З другога боку, ўсё ж такі, калі нешта будзе адбывацца з тэрыторыі Беларусі і будзе адказ з боку Украіны, то гэта фактычна таксама і перанос баявых дзеянняў на тэрыторыю Беларусі. І ў гэтым захад відавочна не зацікаўлены. Але ізноў жа, пакуль гэтыя разважанні вельмі тэарэтычныя і гіпатэтычныя, я спадзяюся, што гэта і застанецца тэарэтычнымі разважаннямі, і мы ніколі не будзем рэальна разважаць на тую тэму, што будзе, калі будуць наносіцца удары з тэрыторыі Беларусі, як там хто будзе адказваць. Бо там гэта шлях абсалютна жахлівы і жахлівы для Беларусі з непрымальнымі наступствамі. Ну, але калі працягваць тэму тэорыі і практыкі, то намеснік камандуючага паветраных сілаў і войскамі ПВО Беларусі Леонид Давидович заявіў, што ваенныя Беларусі тэарэтычна і практычна гатовыя да дзеянняў з нестратэгічнай ядзернай зброяй. Гэта такая распальцовачка, типа паказваць, якія мы крутыя, ці гэта нешта іншае ўжо пра нешта іншае сведчыць? Ну, гэта відавочна распальцоўка, і калі паглядзець на гэтую заяву Давидовича, там бачна, што яму, гэтаму афіцеру, падабаецца разважаць на гэты конт і тым самым дэманстраваць, так бы мовіць, ваенную магутнасць, тое, што беларускія ўзброеныя сілы выйшлі на якасна новы ўзровень, нават зараз ужо гатовыя і маюць магчымасці выкарыстоўваць ядерную зброю. Гэта з аднаго боку. З другого боку, я б усё ж таки гэта ўспрымаў больш сур'ёзна. Што сказаў Давидович? І он сказаў, што беларуская армія на дадзены момант ужо знаходзіцца ў стане прымяняць гэтую ядерную зброю. Канешне, відавочна, што загад не будзе беларускім, што загад на прымяненне ядернай зброі, калі ён паступіць, гэты загад будзе расійскім. Гэта відавочна, але мы можам себе таксама уявіць сітуацыю, ёсць тэарэтычныя розныя разважанні на гэты конт, што Расія можа пайсці на вось такі крок абмежаванай эскалацыі. То бок нейкі удар будзе нанесены, а адказнасць за гэты удар возьме на сябе Беларусь, возьме на сябе Лукашенко. Гэта значыць, што вось калі у гэтым выпадку прымяненне ядернай зброі з боку Беларусі і Лукашенко, які бярэ на сябе адказнасць і кажа, гэта я аддаў загад і гэта мы выканалі. У гэтым выпадку, калі захад будзе рэагаваць і будзе рэакцыя з боку захада, цалкам магчымы варыянт, што удар у адказ будзе не па тэрыторыі Расіі, а будзе па тэрыторыі Беларусі. Тут уже пытанне, якія могуць быць іншыя крокі. Но тэарэтычна ёсць таксама такія разважанні, што гэтае ядернае супрацьстаянне можа скончыцца абменам ударамі і пачаткам нейкіх перамоваў, бо ніводзін з бакоў не захоча пайсці да такой эскалацыі, дзе будзе ўжо прыменена самая жорсткая ядерная зброя. Так што гэтыя выказванні, яны неадказныя. Гэта не тыя рэчы, што якімі якія трэба афішаваць, якія трэба падкрэсліваць. Ты не ўзмацняеш бяспеку сваёй краіны, калі ты такое кажаш. Ты, наадварот, падвышаеш градус эскалацыі. Ну, відавочна, што ў беларускіх афіцэраў і хутчэй у тых, хто дазваляе ім такія рэчы распавядаць, у іх логіка іншая. І тут мы звяртаемся да таго, з чаго мы пачыналі, з лукашэнкаўскай логікі. Калі Лукашенко вырашыў, што вось ён тое, што ён зараз кажа, яно так і ёсць, ён зробіць прыемнае, ён растлумачыць свет, і таму чалавеку, з якім ён размаўляе, гэта таксама будзе так жа разумела, як яму,
Ну гэта тое ж самае, калі ты сыходзіш з таго, што той чалавек, з якімі твая аўдыторыя разумее абсалютна, глядзіць на свет такім жа чынам як ты рызыкуеш памыліцца, і відавочна, што беларускія ўлады ў гэтым сэнсе ахвотна ідуць на памылкі. Ну вось тут мы вяртаемся да тэмы, якую мы з вами раней абмяркоўвалі, што калі будзе нейкі нанесены удар там з боку России, ці то по Украіне, ці то крый Божа там по Літве ці Латвіі, то удар у адказ ён будзе захадам нанесены по тэрыторыі Беларусі. Нібыта прадэманстравалі сваю рашучасць супрацьдзейнічаць, з другога боку не ударылі наўпрост по России, што можа быць успрынята Крамлём як вот как бы выклік і вайна, і как бы вот не давядзе да трэцяй сусветнай, але гэта падстаўляе Беларусь конкретно і беларусаў, і адпаведна вот ну наколькі гэта рэальна с аднаго боку, з другого боку дарога працягвае думку і пытаецца, ці можа Лукашенко баяцца, што Путін не будзе за яго заступацца, калі раптам Украіна нанясе удары по Беларусі. Ну я працягну, ці не Украіна, а вось захад у такой ситуацыі, про якую я опісаў. Ну я пачну з другога пытання. Ну мы ж бачым, што зараз адбываецца у расійскіх прымежных рэгіёнах, калі ідуць там удары по той же Белгарадскай вобласці, по Курскай вобласці. Расія ўжо да гэтага прызвычаілася. Яна адказвае, ну раз-пораз яна сапраўды адказвае, там ёсць такія акцыі, якія яны спецыяльна падкрэсліваюць, што вось гэта адказ за тое, што было зроблена, але ў цэлым такіх сістэматычных адказаў няма. У беларускім выпадку, ну магчыма, Лукашенко будзе прасіць тады, каб адказалі, каб нешта зрабілі ў адказ на крок з боку Украіны. Ну а тут ужо пытанне, наколькі гэта Маскве будзе патрэбна, наколькі гэта Маскве будзе мэтазгодна, і наколькі Масква будзе зацікаўлена ў эскалацыі. Тут жа галоўная праблема заключаецца ў тым, што Беларусь у дадзены момант яна просто з'яўляецца інструментам расійскай палітыкі, што Масква выкарыстоўвае Беларусь у сваіх мэтах, у тым ліку і ў рознага кшталту тактычных гульнях. Што тычыцца удара заходняга па тэрыторыі Беларусі, ну ёсць гэтыя абяцанні Пуціна, но чаго яны вартыя, хто яго ведае? Пакуль яны абяцанні гэта ёсць, яны напэўна лічаць, што з такімі абяцаннямі можна нейкім чынам паўплываць на рашэнне захада. Цяпер я вяртаюся вось да гэтай гісторыі адмену ударамі. Гэта так званая тэорыя абмежаваных удараў. То бок жахліва пра гэта размаўляць, ну узнялі тэму, абмяркуем. Гэта значыць, што для удара з боку Расіі, тое, што нейкі удар можа быць першым з боку НАТО, ну гэта фантазіі Пуціна і Лукашенко, давайте мы не будем займацца усякімі канспіралагічнымі тэорыямі. Удар з боку Расіі, ён куды больш верагодны, тым больш, што яны самі адкрыта пра гэта кажуць. Ну вось, яны нанеслі удар, скажем, па краіне НАТО, відавочна, па краіне НАТО, тыя ж самыя планы, якія ў іх былі, узгадаю таго ж вядомага расійскага палітолага Сергея Караганова, які блізкі, дарэчы, да Пуціна, які адкрыта прапановваў, давайте выберем нейкі польскі горад і нанясем там удар по гэтаму польскаму гораду ядернай зброі, і каб палякі і ўвесь захад зразумеў, што вось мы сур'ёзна гуляем, мы тут з вами не размаўляем, мы вам показалі нашу сур'ёзнасць. А цяпер, заходнікі, вырашайце, альбо вы будете з намі дамаўляцца, альбо вы адказваеце, а калі вы адказваеце, тады мы яшчэ прыменім ядерную зброю, і калісьці канец. Усё, вось прыкладна такой сцэнарый. Калі сябе гэта ўявіць, яны нанеслі насамрэч такі удар по тэрыторыі Польшчы, альбо по тэрыторыі Літвы, Латвіі, альбо Эстоніі. То бок вялікія краіны НАТО, вялікія краіны заходняга света, іх гэта яшчэ не кранула. Я маю на ўвазе Германію, Францыю, Великабрытанію. Ну, Францыя і Великабрытанія гэта ўвогуле ядзерныя дзяржавы, гэта асобная гісторыя. Ну, добра, Германію ў гэтым выпадку не кранула, Іспанію не кранула, Італію не кранула.
У гэты момант НАТО павінна вырашыць, што робіцца ў адказ. Калі удар сапраўды будзе нанесены з тэрыторыі Беларусі, і не проста нанесены з тэрыторыі Беларусі, а пасля гэтага выходзіць, умоўна кажучы, міністр абароны Хрэнін альбо там Лукашенко і кажа: гэта зрабілі мы бярем на сябе адказнасць, гэта было маё рашэнне як прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Калі вось такая сітуацыя адбываецца, гэта ў прынцыпе пасуе інтарэсам Расіі. Расія можа сказаць: ну вось, гэта яны зрабілі. Мы не пры чым. Гэта яны зрабілі. Мы не нясем за гэта адказнасць. У гэты момант, канешне, захаду прыйдзецца вырашаць. Увогуле, ці будзе нанесены удар у адказ, якім чынам і па якой тэрыторыі. І ў такой сітуацыі, калі Лукашенко выходзіць на першую ролю і прызнае сваю адказнасць, сапраўды можа быць нанесены удар па тэрыторыі Беларусі. Наступны крок: абмяняліся ударамі. Што далей? Гэта вось такі ключавы момант у гэтай гісторыі. Альбо бакі спыняюцца і кажуць: вось мы нарабілі, можа цяпер паразмаўляем, можа нейкім чынам спынімся, можа знойдзем паразуменне. Калі не, ідзе ўжо дальнейшы абмен ударамі, тады ўсё. Гісторыя ў пэўным сэнсе скончыцца. Абсалютна жахлівы сцэнарый, пакуль тэарэтычны сцэнарый, но ўжо сам факт, што мы жывем у эпоху, калі пра такія сцэнарыі разважаюць, ўжо гэта гучыць вельмі дрэнна. Казаць про тое, што будзе нанесены удар з тэрыторыі, нават калі з тэрыторыі ядзернай зброі, з тэрыторыі Беларусі, і выйдзе там Хрэнін ці Лукашенко і скажа, што мы бярем на сябе адказнасць, да не будзе такога ні ў жизнь. Мы уже бачылі, як з тэрыторыі Беларусі была атака, напад на Украіну, і што сказалі? Да мы ўвогуле не ведалі, да мы нічога не бачылі, а зараз увогуле выходзіць вядомы самы дик-пик дэпутат Гайдукевич і кажа: да не было нічога такога, што вы там прыдумваеце. То есть вот человеку Божья роса льется у вочы з неба, и как бы нічога не было. Так что и тут тое ж самое будзе. Ладно, давайте яшчэ один толькі момант. Я думаю, что добраахвотна, конечно, Лукашенко нічога такого казаць не будзе. Но калі ён нешта такое, яго ж могуць прымусіць гэта зрабіць, і в Москве зрабіць гэта досыць лёгка, калі не пожадаюць разыграць такую комбінацыю. Давайте вось, дарэчы, про момант расійскасці, але у Беларусі. Спачатку мы как бы так здзівіліся сітуацыі з такой адмысловай рускаміркаўскай, рускамірскай, як тут правильно сказаць, актывісткай Мірсалімавай, якую затрымалі і на суткі кінулі у ізалятар. У нармальныя умовы, як сказаў бы Азаронак. У такіх умовах былі ўсе палітвязні, якіх затрымлівалі, і паляжала на нармальных самых пружынах металічных голых без нічога. Даведалася, як яно там все нормально. Думалі, разовы выпадак. Але потым сталініст Петрушенко трапляе под гэта ж самае. Дядька, які быў за Сталін, наш лідар, гонар годнасці, за вяртанне рэпрэсій, супраць усіх, але толькі не супраць яго. Апынулася, што і супраць яго, і чалавек ледзь не загнуўся там у гэтай камеры ад прападной язвы. Потым наезд на яшчэ аднаго рускамірца Агафонова, які спалохана пачаў енчыць: як жа ж так, я ж тут за русский мир, што ж вы тут, вот это, што ж адбываецца, і гэтак далей. Гэта што за прыцісненне рускага мира? То мы тут кажам про сумесныя падручнікі гісторыі Беларусі і Расіі, то мы тут Россупрацоўніцтва, то Газпром-цэнтр, а тут на табе рускамірцаў шчэмяць. Таму што манаполія на любоў да Расіі, да пачуццяў, да выражэння пачуццяў да Расіі і да формы гэтага належыць беларускім уладам. Тыя, хто ў гэта не ўпісваюцца, альбо асабліва не ўпісваюцца, не ў стане, не разумеюць, як трэба ўпісацца, альбо прынцыпова не ўпісваюцца, альбо ўжо нават робяць адкрыта стаўку на тое, што хутка ў Беларусі цалкам будзе рускі мір, і прычым не рускі мір скрозь прызму лукашэнкаўскага рэжыму, але вось аўтэнтычны, сапраўдны, маскоўскі рускі мір. Вось гэтыя людзі трапляюць
под рэпрэсіі. Я думаю, што гэта вось такое будзе і працягвацца. Гэта іншадумства, гэтую фронту Лукашенко не терпіць, у яго ёсць поспех. Ну давайте паглядзім нават поспехи з не той, што на тэрыторыі Беларусі, па-за межамі Беларусі. Вось вядомы радыкальны крытык Лукашэнкі Андрэй Сустальцаў. Кожны ж дзень пісаў чалавек тэксты супраць Лукашэнкі, пытаўся даказаць, што Лукашенко гэта вораг Расіі, што Лукашенко гэта сапраўдны беларускі нацыяналіст, што Лукашенко толькі перашкаджае беларуска-расійскаму супрацоўніцтву. Карацей кажучы, трэба убраць Лукашенко і ўсё будзе добра ў беларуска-расійскіх адносінах. Ну, мабыць, і анексія будзе потым і ўсё астатняе. І што стала? Усё, няма больш нічога з гэтага накірунку. Сустальцаў маўчыць, мы не ведаем, какая там гісторыя, ці яму патлумачылі, што не трэба гэта рабіць, альбо так патлумачылі, што ён вырашыў сам больш не рабіць. Я не думаю, што ён перасэнсаваў сваё стаўленне да Лукашэнкі, хутчэй за ўсё не, але відавочна было, што беларускім уладам, і гэта было відавочна па выказванням беларускіх прапагандыстаў, што ім Сустальцаў надакучыў. І вось яны знайшлі для сябе магчымасці, каб гэта спынілася, нават тое, што ішло з Масквы. Давайте паглядзім на тое, як сёння паказваюць расійскія СМІ Лукашэнку. Выключна пазітыўна, ну прынамсі нейтральна, пераважна пазітыўна. Ну дык што тут казаць пра тых людзей у Беларусі, якія знаходзяцца, якія тут нешта сябе дазваляюць. Пытанне, якое можна ўзняць у гэтым кантэксце, расійская рэакцыя. Ну чаму маўчыць Расія? Ну дык для Расіі гэта ж звычайная справа. Яны за сваіх вядуць барацьбу, так бы мовіць, досыць селектыўна. Пачынаючы з 90-х гадоў, яны самым актыўным чынам выступаюць супраць праблемаў, назовем гэта так, ну, у расійскім кантэксце яны гэта называюць сістэматычнай дыскрымінацыяй рускамоўнага насельніцтва ў краінах Балтыі. Кожную магчымасць яны выкарыстоўвалі, каб узняць гэтае пытанне. Што ж тычыцца рускамоўнага насельніцтва ў Туркменістане, Таджыкістане і іншых краінаў, дзе дыскрымінацыя насіла зусім іншы характар і брутальны, дарэчы, насіла характар. Ну дык што, расійскі МЗС пра гэта маўчаў, гэта іх асабліва не цікавіла. Ну і традыцыйна, гістарычна ў розных краінах і ў Афрыцы, і ў Азіі, у савецкія часы, маю на увазе, калі яны былі сатэлітамі Савецкага Саюзу. Там былі розныя палітычныя сілы, якія імкнуліся паставіць на Савецкі Саюз, якія імкнуліся быць яшчэ больш савецкімі, чым там пэўныя афрыканскія дыктатары. І тыя самыя дыктатары гэтых сваіх палітычных праціўнікаў, нягледзячы на іх прасавецкую, адкрыта прасавецкую палітычную арыентацыю, яны іх пераследавалі. Што рабіў Савецкі Саюз? Маўчаў. Таму што Савецкаму Саюзу гэтыя людзі, якія там сімпатызавалі Савецкаму Саюзу, былі на савецкім баку, яны былі нецікавымі. Іх лёс палітычна для Савецкага Саюза быў нецікавы. Тое ж самае з гэтымі прарасійскімі актывістамі. Яны могуць яшчэ вельмі доўга апеляваць да Масквы, заяўляць, што вось з імі адбываюцца такія рэчы. Не дапаможа. Ім можна толькі пажадаць заняцца рэфлексіяй уласных ідэяў і паразважаць на той конт, ці ўсё ж такі та ідэалогія, якую яны прытрымліваюцца, сапраўды адпавядае іх уяўленням. Ну і яшчэ одна тэма з гэтай нагоды, і тут я зараз да вас больш відаць як да гісторыка звярнуся. Пасля 20-го года лукашэнкаўскі рэжым у лепшых традыцыях савецкіх часоў альбо фашысцкай нацысцкай Германіі пачалі складаць спісы экстрэмісцкай забароненай літаратуры. Дарэчы, як это не дзіўна, першымі кнігамі, якія вот пасля 20-го года, з чаго пачалі складаць гэты спіс, стала вось кніга «Беларуская нацыянальная ідэя», наша Еўрарада і «Сабакі Еўропы» Бахарэвіча. А потым пачалося і траплялі нават такія кнігі, як гістарычная дзіцячая кніга, ну, кніга па гісторыі Беларусі для дзяцей «Айчына» Владимира Орлова.
І вось гісторыя, ну как бы забароненая і забароненая, унесеная ў спіс экстрэмісцкай літаратуры, ну как бы, ну і все. А потым узнікла тэма, а што ж адбываецца с этой экстрэмісцкай літаратурай? І конкретно на прыкладзе вось недаўнім с кнігай Орлова, якая была у аднаго чалавека, ну праходзіў в обшук, знайшлі гэтую кнігу, і потым суд даў адказ, што кніга у адпаведнасці з працэдурай была знішчаная. То есть чуткі-то даходзілі і раней, але зараз мы конкретно ведаем, і ёсць афіцыйнае прызнанне, што кнігі знішчаюць, паляць іх там ці не паляць, ці што з імі робяць, але конкретно знішчаюць, вобразна кажучы, як у гітлераўскай Германіі вогнішчы з кніг, якія ну как бы не адпавядаюць лукашэнкаўскай ідэалогіі. Так вот, скажите мне, як гісторык, да чаго гэта сітуацыя можа прывесці, і калі мы побачым сапраўдныя вогнішчы з кніг на плошчы, я не ведаю там ці плошчы незалежнасці ў цэнтры Мінска, ці можа быць як самы цынічны і здзеклівы прыклад каля нацыянальнай бібліятэкі? Я вось мне прыходзіць у галаву гэтая вядомая фраза, калі я не памыляюсь, яна належыць Генрыху Гейне, про тое, что там дзе пачынаюць памыляюсь, гэта і ён сказаў, магу памыляцца, ну неважна, галоўны ўсё ж таки сэнс гэтых словаў, там дзе на вогнішчы пачынаюць паліць кнігі, калісьці будуць таксама знішчаць, паліць людзей. Так что і у Еўропе, конечно, вось тыя прыклады, якія вы узгадалі, тую ж нацысцкую Германію пачыналі нацысты сапраўды са знішчэння літаратуры, па спісам, дарэчы, знішчалі. Геббельсаўскае міністэрства прапаганды нават такія спісы стварала, і гэтыя выданні яны з бібліятэкаў, і не толькі з прыватных бібліятэкаў, з дзяржаўных іх бралі і знішчалі, палілі на вогнішчы. У розных нямецкіх гарадах ёсць нават помнікі у тых месцах, дзе знішчалі гэтыя кнігі. Ну а куды пайшлі нацысты далей, да чаго яны дайшлі? Таксама вядома, там сапраўды сталі знішчаць і людзей. Вось публічна, думаю, што ўсё ж таки публічна яны да гэтага не дайдуць. Вось калі мы возьмем тую ж нацыянальную бібліятэку, якой кіруе Вадзім Гігін. Ну, Вадзім Гігін чалавек з гістарычнай адукацыяй, і ўсё ж таки у адрозненне ад свайго шэфа ён лепш, я маю на увазе Лукашэнкі, лепш разумее у гістарычных тэмах і выдатна разумее, якія могуць быць асацыяцыі ў гэтым выпадку, калі сапраўды кнігі там будуць спальваць на вогнішчы. Так што я думаю, што яны будуць кнігі прыбіраць і знішчаць, але яны не будуць рабіць гэта публічна, не будуць рабіць гэта публічна, каб пазбегнуць такіх асацыяцый. А вось што тычыцца, дарэчы, нацыянальнай бібліятэкі, было б вельмі цікава паглядзець, што вось адбылося з гэтай так званай забароненай літаратурай за час, які Гігін знаходзіцца на чале гэтай бібліятэкі. Напэўна, хутчэй за ўсё тое, што я магу сябе ўявіць, што ўсе тыя кнігі, якія ў гэтых спісах прысутнічаюць, і нават, магчыма, іншыя кнігі, якія менавіта сённяшняму кіраўніцтву бібліятэкі не падабаюцца, яны ўжо ў свабодным доступе даўно не знаходзяцца, альбо іх проста ўжо няма ў бібліятэцы, альбо яны ў нейкім спецхраны, іншае. Але гэта ізноў жа, гэта толькі гіпотэза, цікава было пераправерыць, як там з кнігамі сёння выглядае. Ну і на завяршэнне, сітуацыя на мяжы з Польшчай. С аднаго боку мы бачым, не паспеў Лукашенко, Колю ўзяўшы пад паху, паехаць у Манголію, вывучаць экспазіцыі музея Чынгісхана, як на беларуска-польскай мяжы чамусьці ізноўку узніклі аднекуль натоўпы узброеных нейкімі палкамі, камянямі агрэсіўных людзей з Азіі там ці з Афрыкі, ці адкуль яны, якія спакойна ходзяць уздоўж мяжы, дзе памежнікі хвалёныя, відаць, калбасу і цыгареты на там вытрасаюць на праверку, дзе хвалёны віце-лукашэнкаўскі спецназ памежных войскаў. Не,
ходзяць спокойно, нападаюць на мяжу, нападаюць на памежнікаў польскіх, нейкія вот чаго не было до гэтага ўжо давно, с аднаго боку. З другога боку, по апошняй інфармацыі 10 чалавек ужо затрыманыя ў Польшчы ось за апошнія дні, якія падазраюцца у падрыхтоўцы розных дыверсій і тэрарыстычных актаў на тэрыторыі Польшчы, там падпалаў, там ці яшчэ што-небудзь. Пра што гэта сведчыць? Ці мы бачым нейкую чарговую спробу ці не спробу, а канкрэтную хвалю эскалацыі, наколькі далёка гэта можа зайсці? Да, гэтую хвалю эскалацыі мы сапраўды назіраем, і тут яшчэ можна дадаць тыя лічбы федэральнай паліцыі Германіі, якая яна рэгіструюць тых людзей, якіх затрымліваюць у польска-беларускім памежжы, тыя, які ўсё ж таки здолелі перайсці мяжу, і там тая статыстыка, якая выходзіць, яна паказвае тэндэнцыю, што гэтых людзей ўсё больш і больш. Першая геаграфія розная, гэта і афрыканскія краіны, і азіяцкія краіны, і амаль ва ўсіх вядомы шлях, яны прыбываюць авіятранспартам у Москву альбо ў Санкт-Петербург з расійскімі візамі, потым накіроўваюцца на тэрыторыю Беларусі, ну і далей пераходзяць мяжу імкнуцца перайсці мяжу з Польшай. То бок тэндэнцыя ідзе на ўзмацненне. Тое, што такім чынам можна там людзей запускаць праз мяжу, якія б арганізоўвалі тэракт, дыверсіі, іншыя, гэта таксама вядомы шлях. Тэндэнцыя будзе ўзмацняцца, і тут ёсць пэўны палітычны кантэкст. Нават гэты тыдзень ён можа быць асабліва цікавым, назовем так, у гэтым сэнсе, паколькі 9 чэрвеня адбудуцца выбары ў Еўрапейскі парламент. Амаль ва ўсіх еўрапейскіх краінах тэма міграцыі гэта ключавая тэма, і правапапулісцкія антыеўрапейскія рухі, яны імкнуцца зарабіць палітычны капітал на гэтай тэме. Тым бок, калі гэтая тэма актуалізуецца, ідуць усё новыя і новыя нелегальныя мігранты, ну гэта можа у пэўным чынам дапамагчы гэтым палітычным колам. Так што магчыма, што Расія, вось і разам з ім лукашэнкаўскі рэжым, з ёй лукашэнкаўскі рэжым нешта яшчэ паспрабуюць на гэтым тыдні, каб паўплываць на вынік выбараў у Еўрапарламент 9 чэрвеня. Гэта адзін момант, а другі момант, гэта ўжо такі лакальны, нямецкі, але важны кантэкст. Бо тыя людзі, які ўсё ж такі праз гэтую мяжу праходзяць, яны трапляюць праз Польшчу ў Германію, і калі іх затрымліваюць ва ўсходняй Германіі. І гэта адразу на тым лакальна-палітычным узроўні, гэта адразу тэма. Пра гэта пішуць, і вось гэтая тэма нелегальнай міграцыі з Беларусі праз Беларусь, яна ў нямецкім кантэксце куды больш актуальная на ўсходзе краіны, чым, напрыклад, у заходняй частцы. Там пра гэта кажуць куды больш. І тут ёсць адзін вельмі цікавы момант. Ён звязаны з тым, што нас чакае ва ўсходняй Германіі напрыканцы гэтага году. У галоўных федэральных землях усходняй Германіі адбудуцца выбары ў мясцовыя парламенты, ландтагі. І там мае вельмі добрыя пазіцыі па-ранейшаму прарасійская партыя, альбо тая партыя, ну, назовем так, не столькі прарасійская, спачуваючая Расіі, альтэрнатыва для Германіі. І вось існуе гіпотэза, што вось новы міграцыйны крызіс, які будзе працягвацца і ўзмацняцца напрыканцы года, ён можа там быць нейкая эскалацыя, і вось гэты новы прыток уцекачоў, мігрантаў, ён можа ў пэўным сэнсе гэтай антымігранцкай партыі дапамагчы атрымаць асабліва добрыя вынікі на гэтых мясцовых выбарах. Ну гэта пакуль такія гіпотэзы, будзем глядзець, што адбудзецца. Пакуль у мяне няма такога, шчыра кажучы, такого адчування, што гэты міграцыйны крызіс, які зараз ідзе праз беларускую мяжу, што ён аказвае пэўны ўплыў можа аказаць пэўны ўплыў на выбары ў Еўрапарламент. Ну паглядзім, што будзе, аднак, у наступныя дні. Для мяне тут самае галоўнае, каб ўсё ж такі адносіны да беларусаў у Польшчы на фоне ўсяго гэтага не змяніліся. Наколькі ўсё ж такі верагодна, што з аднаго боку вось гэтая напружанасць на мяжы
ну можа быть не ў такой ступені, але вось гэтыя розныя там затрыманні, у тым ліку і беларусаў, якія там за грошы там ці по работе скіраваныя былі, каб ладзіць розныя тэракты і дыверсіі, вот гэта можа паўплываць на стаўленне грамадства. Гэта можа, канешне, паўплываць, у гэтым-то і стратэгія та на нас насамрэч. Паколькі ў крызісныя часы, калі ёсць прачуванне нейкіх вялікіх катаклізмаў, ёсць прачуванне вайны, схільнасць да таго, каб дыферэнцавана ставіцца, каб адрозніваць паміж там адзінкавымі асобамі і большасцю беларусаў, пераважнай большасцю беларусаў, якого ніякага дачынення да гэтых субверсіўных акцыяў не мае, канешне, гэтая тэндэнцыя яна пагаршаецца. Калі людзі чуюць у той жа Польшчы, я магу себе уявіць, вось там адбылося тое і тое, адказны за гэта чалавек, які прыехаў з Беларусі. У гэты момант хапае, напэўна, людзей, якія кажуць, ну трэба, каб гэтых людзей з Беларусі ўвогуле не было. Мы не ведаем, хто там і як прыязджае, а калі іх не будзе, ну будзе сітуацыя больш бяспечная. Гэта, канешне, абсалютна папулісцкія разважанні, якія нічога супольнага з рэчаіснасцю не маюць. Гэта эмоцыі, але, на жаль, у такія крызісныя моманты эмоцыі адыгрываюць важную ролю. Так што застаецца спадзявацца на розум і на рэфлексію ў дадзеным выпадку ў Польшчы. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. На завяршэнне нагадаю ўсім, хто гэтага не зрабіў з нейкіх нагодаў, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана, але захоўвайце бяспеку, таму што лукашыстамі прызнаны экстрэмісцкім гэты канал, таму калі небяспечна, то чытайце без подписки. Тое ж самае тычыцца і YouTube канала Еўрарадыё. Калі бяспечна, подписывайтеся, расшэрвайце, пакідайце свае каментары, націскайце на званочак. Ну і калі маеце час, натхнення і жаданне, то можете і падтрымаць нас донатам. У любым выпадку, дзякуй, спадар Александр, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.